Десяткі тысяч кароваў і мільёны птушак. Паводле ўнутранай статыстыкі толькі за 6 месяцаў 2026 года у Беларусі пала амаль 77 тысячаў галоваў буйной рагатай жывёлы. Гэта на 2,5 тысячы больш, чым за аналагічны перыяд мінулага года. Найгоршая сітуацыя ў Гомельскай і Магілёўскай вобласцях. У Віцебскай вобласці катастрафічныя лічбы птушынай смяротнасці. За паўгода памерла 2 мільёны. Гэта пры тым, што небяспечных эпідэміяў сёлета не рэгістравалі, прынамсі афіцыйна. Яшчэ адна жудасная схема ў дакуменце – утылізацыя жывёлы на мясакамбінатах. Замест таго, каб фіксаваць смерць каровы на ферме, жывёлу ў агоніі тэрмінова вязуць на перапрацоўку, каб штучна занізіць статыстыку смяротнасці. У нас з'явіўся ў студыі Зміцер Лупач, былы аграном, журналіст Нехта. Спадар Зміцер, добрый вечар. Добрый вечар. Чаму так адбываецца? Чаму мы бачым, што столькі Лукашенко прыкладае намаганняў, на камеру па кароўніках ходзіць, а статыстыка паказвае, ўсё больш і больш быдла памірае? Ну, тут няма нічого дзіўна, таму што працаваць там няма каму. І тыя самі работнікі, якія працуюць, яны, ну, это збольша такі нізкі сацыяльны элемент, як сказаць, такі, ну, там, ці былыя пенсіянеры, ці якія людзі, якія злоўжываюць алкаголем, ну, і якіх уже нічым не застрашыш, хоць там Лукашенко кажа, што трэба на зборы, ну, гэтым людзям уже нічого не страшна, і таму, ну, нічого з імі не зробіш. І можна, колькі хочаш, адпраўляць туды тых правяральшчыкаў і правяральшчыкаў, але гэта, як бачым, ну, нічого не дае. Тут яшчэ яны прапаноўваюць накіроўваць у гэтыя праблемныя калгасы мабільныя групы з вопытных ветэрынараў, зоотэхнікаў. Ці вось гэтыя спецыялісты могуць выратаваць сітуацыю, спадар Зміцер? Ну, я думаю, што таксама не. Тым больш, тыя мабільныя групы, яны будуць працаваць, это, я так разумею, з горада. Яны, гэтыя людзі ведаюць, што субота, нядзеля трэба быць выходны ў іх. А рабочий дзень там з 8 до 5 і ўсё, а сельская гаспадарка это ж не... Працуе інакш. Ну, працуе інакш, і ведаю, што як калгасныя ветэрынары іх могуць і вечарам падняць, і рана, і ў выходны дзень. Ну, і мне здаецца, і зараз і у самих кіраўнікоў, што пры Лукашенку штораз менш самастойнасці. Яны ўсе аглядаюцца на вертыкаль, ну, раённая на вобласць на Лукашенку, і вось гэтыя 32 гады кіравання да гэта прывялі, бо я глядзеў неяк па в'етнамскую сельскую гаспадарку, кітайскую, там усё ж яна развіта таму, што, ну, партыя кіруе там палітычнымі справамі, але у гаспадарчая не лезе на такім узроўні, як Лукашенко. Ну так, тут цікава, што чалавек, які сам сябе называе прэзідэнтам краіны, асабіста інспектуе нейкія кароўнікі, і ўсё роўна нічого не атрымоўваецца. У гэтым парадокс, што столькі часу і столькі крыкаў з надрывам усе гэтыя нарады яго праходзяць, урад заангажаваны, цяпер ужо войска хоча заангажаваць, а выніку няма. Ну, няма. Я памятаю, я ж у маладыя гады яшчэ працаваў пры Савецкім Саюзе, потым яшчэ некалькі гадоў пры Лукашенку, ну, але яшчэ такой вертыкалі не было. А не было тады вось у вашыя часы за вашай працай такога падзежу, вось як мы зараз назіраем, у такой колькасці? Такого падзежу не было. І, ну, зараз, якія, то, наколькі я ведаю, новыя тэхналогіі, яны пачалі маложжыва это забіраць, потым яго марожаць, і потым размаражваюць, даюць каровам. Ну, можа, это на захадзе, дзе і добрая тэхналогія, але это ж на захадзе, дзе прыватная гаспадарка. А ў нас, вядома, это, ну, не будзе выконвацца. То бок гэта ўсё таксама глыбінная загана калгаснай сістэмы, дзе няма гаспадара, і ўсім пляваць на вынікі працы. Так, і зараз, ну, як я казаў, у кіраўнікоў няма самастойнасці, і цяжка знайсці, ну, такого чалавека, які пагадзіцца працаваць на гэтых умовах. Гэта цяжкая праца. Ну, і ведаю, такі выпадак недаўна быў, што, ну, знайшлі нармальна хлопца, які пачаў кіраваць, і нават збіраліся яго вышэй па службе.
Ну і потім у телефоні його щось знайшли, його не тільки не вищей, а наогул звольнили з колгаса. А, что экстремист. Что мовляв, экстремист, Лукошин. мовляв, ну, то есть улада мало того, что не хватает кадров, но она еще и боится вот этой нелояльности больше, чем это дефициту кадров.